Вы ніколі не задумываліся, адкуль у Беларусі, а таксама ў Польшчы і нават на Пскоўшчыне, на Расіі ёсць вёскі з назовам Прусы. Адкуль прозвішчы такія як Прус ці Прусевіч, асабліва дзе-небудзь на Воранаўшчыне, на поўначы Беларусі, ці, напрыклад, герб Прус у польскай геральдыцы. Можа быць, гэта спадчына прускіх купцоў ці майстроў, якія даехалі да нас з Кёнігсберга, ці немцы-прусакі пасля нейкіх войнаў пазаставаліся ў нас? Усё нашмат цікавей. Прывітанне! З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра загадкавых прусаў, якія зніклі цягам гістарычных катаклізмаў, пакінуўшы пасля сябе хіба толькі назоў, якім скарысталіся зусім іншыя людзі. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, пазнавальным, не забывайцеся, калі ласка, пра падабаечку і падпіску на наш канал. Дзякуй вялікі! Прусы – гэта агульная назва для балцкіх плямёнаў з паўднёвага берагу Балтыйскага мора паміж нізоўямі Віслы і Нёмана. Сёння галоўным чынам гэта Калінінградская вобласць Расіі, польскае памор'е таксама і яшчэ Мазуры. Сам рэгіён і тутэйшыя плямёны маюць даўнюю гісторыю і кантакты яшчэ з часоў Рымскай імперыі, пра што сведчыць багатая археалогія. Рымлянаў цікавіў бурштын з берагоў Балтыкі, а ўзамен сюды плылі цэлыя рэкі рымскага золата і срэбра. Яго часам знаходзяць у выглядзе манет, а часам ужо у выглядзе ўпрыгожванняў, на якія гэтыя самыя манеты пераплаўлялі. Дарэчы, землі эстаў, іншы назоў прусаў, фігуруюць сярод валоданняў гоцкага караля Германарыха. Гляньце, калі ласка, у нас была серыя пра готаў і пра яго асабіста. А вось назва Прусы на гістарычную арэну выходзіць ужо ў 9-10 стагоддзях, прычым у розных формах. Зірніце на экран. Напрыклад, падарожнік Ібрагім ібн Якуб піша, што землі польскага караля Мешка суседнічаюць на поўдні з Руссю, а на поўначы з прусамі. А прусы, як народ, маюць сваю мову, не разумеюць іншых моваў і вядомыя сваёй смеласцю. А з Руссю яны ваявалі. Хаця цікава, што легендарны продак не менш легендарнага Рурыка меў нібыта імя Прус. Ужо ад 11 стагоддзя прусы ўсё часцей фігуруюць у еўрапейскай літаратуры праз няўдалыя спробы іх, прусаў, навярнуць у хрысціянства. Вядомая, напрыклад, гісторыя пра праскага біскупа Адальберта, які пайшоў навяртаць узбярэжжа Балтыкі да Хрыста. Спачатку яго палічылі за гандляра, супер, welcome, калі ласка, але ён пачаў прапаведаваць, і яму настойліва параілі зваліць. Той не паслухаўся, і таму яму ўрэшце адрэзалі галаву і насадзілі на палю як трафей. А Баляслаў Харобры пасля выкупіў і цела, і галаву місіянера, з якіх зрабіў рэліквіі. І было ўсё гэта каля сённяшняга пасёлку Берагавое Калінінградскай вобласці, а сам Адальберт нам вядомы як святы Войцах. Гісторыя прусаў адметная тым, што не яны самі пра сябе пісалі хронікі, летапісы, прыгожыя радаводы, але за іх пісалі іншыя. З пісьменнасцю там была праблемка, нават дамовы фіксаваліся вусна, на веру, часам з клятвамі, можа быць, нават крывавымі. Але што ж пра іх пісалі? Прусы былі ці не самымі заможнымі з балцкіх плямёнаў праз гандаль бурштынам. Таму золата, срэбра, футры асабліва не цанілі. У прусаў панавала вечавое права, вечавая дэмакратыя. Усё вырашалі вольныя людзі на сходах, а правадыроў выбіралі ў часы войнаў. Калі вайна, усе мужчыны бяруцца за зброю. Дарэчы, прусы былі таксама выдатнымі збройнікамі. Панавала родавае права, вуснае, не пісьмовае, не пісанае. Яго проста ведалі на памяць, а калі не ведаеш, то табе абавязкова нагадаюць. Былі, я, напэўна, магу сказаць, нобелі, такая племянная эліта, якая руліла палітыкай і дыпламатыяй. А рэшта былі вольныя людзі, якія маюць роўныя з нобелямі правы. Ніякага прыгону ў нашым разуменні не было, а рабамі былі нявольнікі, якіх здабывалі ў войнах. Храністы пішуць, што прусы ядуць каніну, п'юць конскае малако і кроў, што даводзіць іх да сп'янення, а таксама мёд. Гэта мядовы край. У прусаў
Блакітныя вочы, даўгія валасы, а твары чырвоныя, магчыма, праз нейкую вельмі светлую скуру, якая хутка чырванела ад крыві. Агулам гэта добразычлівыя людзі, якія заўжды дапамогуць у бядзе на сушы, на моры, але ёсць прынцыповы момант, каб замежнікі не чапалі іхных святых гаёў і крыніцаў, бо інакш тыя стануць нячыстымі. Пра веру прусаў мы чытаем ужо ў крыжацкіх крыніцах, напрыклад, у Пятра з Дузбурга. Тут вялікае пытанне, ці ўсяму варта верыць, дзе факты, дзе прапаганда, дзе прыдумка, бо прычынай паўночных крыжовых паходаў, уласна, і было зацятае прускае паганства. Прусы пакланяліся нябесным свяцілам, сонцу, месяцу, зоркам. Быў вядомы таксама культ продкаў, роўна як і святых гаёў, святых крыніц. Канешне, мужчынскае боства – гэта Перкун, адпаведнае Перуну ці Тору ў скандынаваў. Храністы згадваюць культавы цэнтр Ромува, дзе рос вялізны дуб. Там гарэў і не згасаў агонь, які кармілі дубовымі дровамі. А таксама быў сакральны вуж, якому прыносілі ахвяры. Пакланенне вужу ў балцкіх народаў, дарэчы, і ў беларусаў таксама засталося на доўгія гады. Праз стагоддзі пасля знішчэння крыжакамі Ромувы. У мяне нават ёсць блюз на верш беларускага паэта Максіма Богдановича, які так і называецца «Змяіны цар». Можете потым это выразаць, калі будзе нецікава. Сам культавы цэнтр, калі параўноўваць з якімсьці іншымі месцамі, быў падобны, напэўна, да Упсалы ў Швецыі ці Экстэрнштайну ў Саксоніі, з той толькі розніцай, што тыя рэгіёны былі ахрышчаныя нашмат раней, а Прусе яшчэ заставалася такім стойкім бастыёнам старой веры. У кожным разе гэта была рэлігія без стабільнага пантэону, якая рознілася ад мясцовасці да мясцовасці. Ужо пазней, калі прусы зніклі з гістарычнай сцэны, даследчыкі, як яны любяць, дадумывалі цэлыя каталогі багоў, але гэта, як кажуць, кабінетная міфалогія, даволі далёкая, напэўна, ад рэальнасці. Усе несістэмныя спробы хрысціянізацыі прусаў да пачатку 13 стагоддзя правальваліся. Так было да таго часу, пакуль Конрад Мазавецкі не запрасіў да сябе ў 1230 годзе аддзел рыцараў Германа фон Балка. І гэта быў толькі пачатак, бо сюды пацягнуліся рыцары з усёй Еўропы, а на адбітым плацдарме урэшце паўстала цэлая дзяржава тэўтонскага ордэна. Рыцары былі выдатна экіпіраваныя і падрыхтаваныя, а прусы, не гледзячы на свае ваярскія здольнасці, проста не мелі на той момант цэнтралізаванай дзяржавы і адзінага войска. Яны бараніліся паасобку. Палонных рыцараў прусы часам жыўцом спальвалі і такім чынам прыносілі іх у ахвяру, але, на жаль, гэта не дапамагло. Ордэн быў кампактнай сучаснай вайсковай машынай, якая пакрысе перамолвала гэты рэгіён. Лічыцца, што пад 1283 год прусы былі цалкам заваяваныя, а ў тэўтонскага ордэна з'явіліся новыя ворагі, найперш Літва і Жмуць. Гэта цікавая тэма на асобны выпуск. Калі вам яна таксама цікавая, то пішыце, калі ласка, ў каментары. Але вы зараз можете сказаць: стоп, Ваданосава, а куды падзеліся самі прусы, людзі? Раней часам пісалі, што іх проста вынішчылі цалкам і кропка. А каго не вынішчылі, то яны збеглі на яшчэ паганскую Жмуць Літву. А зараз кажуць, што збегла ўсяго 15, а рэшта, каля 100 000, усё ж засталася. Сапраўды, шчыльнасць насельніцтва там была зусім невялікая. Крыжакі падагналі сваіх каланістаў, немцаў, тыя пачалі будаваць мураваныя гарады, крэпасці, а прусы наўпрост асіміляваліся і перайшлі на мову новых гаспадароў краю, ніжнянямецкую. А што там, дарэчы, з мовай у прусаў? Цікава. У 16 стагоддзі выйшла некалькі катэхізісаў Марціна Лютера для прусаў па-пруску, то бок мова яшчэ была жывая і запатрабаваная. Ордэн тады ўжо не быў ваяўнічай каталіцкай дзяржавай. Апошні магістр прыняў лютэранства, а парадкі сталі куды больш ліберальныя. Паганскія традыцыі, дарэчы, народ таксама захоўваў. Яны пераўтварыліся ў каляндарныя абрады, шанаванне, напрыклад, Курхе, бога апошняга снапа, які жнуць на полі. Але працэс асіміляцыі, перамолвання было ўжо
не спыніць. Далейшая гісторыя гэта ўжо гісторыя нямецкай усходняй Прусіі, якая захавала хіба назву ад сваіх папярэднікаў. Каля 1677 года ёсць запіс пра смерць апошняга старога, які ведаў прускую мову і жыў на Курскай косе ў сённяшняй Калінінградскай вобласці. І такім чынам цэлы народ ці протанарод цалкам прыняў мову і традыцыю заваёўнікаў, але ён не знік генетычна, ён знік у плане культуры і свядомасці. Але, слухайце, ці па-іншаму было у нас у часы татальнай русіфікацыі. І тут часам хапала усяго аднаго пакалення, нават не сотняў, а дзесяткаў гадоў. Напішыце, што вы думаеце на гэты конт. А на сёння у мяне, напэўна, ўсё. Мы развітваемся, будьце здаровыя, заставайцеся з намі. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будьма разам з Украінай.